Як толькі вось на суботніку беларускі дыктатар пракаментаваў сітуацыю вакол Пачобута, пра тое, што не хоча з'язджаць з краіны, я ў тым ліку і са спасылкай на Анжаліку Борыс назваў гэта хлуснёй, таму што яна насамрэч сустракалася ў калоніі і Пачобут быў не супраць выехаць з краіны. Тым больш я кажу пра тое, што там ніхто ні ў каго нічога не запытвае. Пасадзяць, як таго кузнечыка, вось журналіста Радыё Свабода, якога вызвалілі амерыканцы, у машыну і павязуць. І ён не ведаў да самай межы з Літвой, куды яго везуць, ці па этапу, ці яшчэ куды. І толькі на мяжы ён даведаўся пра тое, што яму фактычна за яго лёс ужо вырашылі. Ён павінен пакінуць краіну. Вось што адбываецца насамрэч у беларускіх калоніях.